Усіх пад нож, гэта Асвенцім. За нячышчаны хлеў кіраўнік Беларусі здымае з пасады топ-чыноўнікаў у Шклоўскім раёне. Александр Лукашенко чарговы раз паказвае, як трэба адраджаць сало адміністрацыйнымі метадамі. Толькі ці дадуць гэтыя метады плён? Вынікі аграрнай палітыкі Лукашэнкі за 25 гадоў разбіраў Александр Папко. Загародны стан кароўніку на Магілёўшчыне пасадамі паплаціліся кіраўнік вобласці і старшыня Шклоўскага райвыканкаму. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все там. Значит, Наталья, подготовьте завтра указы обоих в отставку. Александр Лукашенко уже чацвёрты дзень наведвае рэгіёны і дае падрабязныя інструкцыі, як адраджаць сяло. Как обрабатывать пойму Днепра? Что мы там будем на этой пойме? Каких баранов, овец растить и так далее? Каждый клочок и новое, то, что требуется на рынке. В этом суть развития сельского хозяйства, в этом суть сказанного в Барановичах. Все традиционно работать забыли. Это должно автоматом работать. Надо создавать новое. Каля чвэрці аграпрадпрыемстваў застаюцца нерэнтабельнымі, але дзяржава іх субсідуе, каб падтрымаць людзей, заявіў у Шклове Лукашенко. У рэальнасці сітуацыя горшая, тлумачаць эканамісты. Без доплатаў з бюджэту стратнымі стануцца ажно 60% калгасаў. В общем, там, где нет частной собственности на землю, там сельское хозяйство очень неэффективная отрасль. Ну, так уж повелось. Но если не частная собственность, то, по крайней мере, аренда. Так было и в СССР, он распался, в частности, из-за того, что не была эффективная экономика, особенно не было эффективное сельское хозяйство. Заорать усю зямлю, зарабіць стаўку на навінкі. Лукашенко не ўпершыню паўтарае сваю формулу эканамічнага развіцця калгасаў. Аднак быць вынаходліваю дзяржаўную ферму не прымусіш. Как бы Лукашенко не предлагал что-то делать, оно ничего не получится. Он уже предлагал, если вы помните, коров мраморной породы разводить, ничем не кончилось. Сеять горошек Гомельской области, нажать на кукурузу. Ну, кукуруза еще более-менее. Короче говоря, это такие... Он не понимает, что надо на самом деле, чтобы работало хозяйство. Затое сцвярджае, што захаваўшы калгасы і не даўшы прыватызаваць зямлі, ён абараніў сялянаў ад жахаў капіталізму. Але ў выніку толькі за 2 апошнія дзесяцігоддзі з вёскі ўцёк кожны трэці яе жыхар. Больш за 1 мільён чалавек. Гарадзенскія і віцебскія вёскі апусцелі напалову. Чаму? Ищут, наверное, лучшую жизнь. Работу. Если на месте есть работа, то маловато платят. Да, наверное, все дело в деньгах. Не хватает. Это уже на вымирание там. Страшно. Страшно. А работы-то нету им. Поэтому не остается. Была бы работа, оплата, и жили бы люди. Нават калі праца была, то плацілі за яе мала. Заробкі ў аграсектары дзесяцігоддзямі застаюцца самымі нізкімі ў краіне. Пакуль будзе насамрэч гэтая калгасная ўласнасць, калі ніхто ні за што не адказвае, калі няма гаспадара, то до той пары нам нельга нават марыць пра тое, што у нас будзе багатае сяло. У нас будзе сяло, якое вымірае. Падтрыманне калгаснага ладу вывела Беларусь у еўрапейскія лідары ў колькасці гарадскога насельніцтва. Вось толькі жыццё беларускіх сялянаў з жыццём нямецкіх ці швейцарскіх не параўнаць. Александр Папко, Белсат.